Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Поважані брати і сестри, сьогодні розпочинаємо святий час реколекції і від ім'я всієї парафіальної супольності вітаю у нашій парафії ксенза Павла Безляповича, пробуша з Мстібова, кого вельми добре ведає, який менавіта проведе для нас гэты адвентові реколекції, допоможе нам підрихтуватися до святого Божого народження, тому будем так само в наших молитвах памятать про достойного реколекциониста, каб з моцей Духа Святого проповедовал и подрыхтовал нас до гэтых святов, до яких мы все разом рыхтуемся. Еще раз вітаю и просим ксенза Павла, каб целеправаў гэтую святую имшу. Zabrzmijcie weselem niebiosa, raduj się ziemio, bo nasz Bóg przyjdzie i zlituje się nad biednymi. Tymi słowami antyfony na wejście rozpoczynamy mszę świętą 17 grudnia, która tym dniem rozpoczynamy drugą połowę Adwentu, która bezpośrednio nas przygotowuje na Narodzenie Pańskie i te dni, ostatnie dni przed tą uroczystością niosą taki charakter radosny, nad czym zastanowimy się, rozważając Słowo Boże w dniu dzisiejszym. Wzbudźmy intencje teraz, z jakimi pragniemy modlić się podczas tej mszy świętej. Ja natomiast tą najświętszą ofiarę składam, wypraszając życie wieczne w Królestwie Niebieskim dla świętej pamięci zmarłej Jadwigi Komincz, którą wspominamy w pierwszą rocznicę od jej śmierci. Przeprośmy teraz Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy godnie, z czystym sercem mogli złożyć i uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Stwórco i Odkupicielu człowieka, z Twojej woli odwieczne słowo przyjęło ciało w łonie Maryi Dziewicy. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby, aby Twój Syn, który stał się człowiekiem, dał nam udział w swoim boskim życiu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Буття. У тыя дні Якуб склікаў сваіх сыноў і сказаў ім: «Збярыцеся і паслухайце, сыны Якуба, паслухайце Ізраіля, айца вашага. Юда, цябе славіць будуць браты твае, рука твая на шыі ворагаў тваіх, паклоняцца табе сыны айца твайго. Юда, малады леў, на здабычы будзеш расці, сыне мой. Адпачываючы, лёг як леў і як ільвіца. Хто падыме яго?
Не будзе аднята жазло ад Юды і кій пастыра ад ног ягоных, пакуль не прыйдзе той, якому яно належыць, і якога будуць слухацца народы. Гэта слова Божие. з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Родословие Ісуса Христа, сина Давіда, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак батьком Якуба, Якуб батьком Юда і ягоних братов. Юда був батьком Фареса і Зари, мать яких була Тамар. Фарес був батьком Езрома, Езром батьком Арама, Арам батьком Амінадаба, Амінадаб батьком Наасона, Наасон батьком Сальмона, Сальмон батьком Боаза, а маті була Рахаб. Боаз був батьком Абеда, а маті була Рут. Абед був батьком Єсея, а Єсей був батьком короля Давіда. Давід був батьком Соломона, а маті ягона була раніша жонка Урії. Соломон був батьком Рабаама, Рабаам батьком Абія, Абій батьком Аси, Аса батьком Єзафата, Єзафат батьком Ярама, Ярам батьком Осії, Осія батьком Яатама, а Яатам батьком Ахаза, Ахаз батьком Езехії, Езехія батьком Манасеса, Манасес батьком Амона, Амон батьком Йосії,
Йосія бацькам Єхуні і ягоных братоў падчас вавілонскага перасялення. А пасля вавілонскага перасялення Єхунія быў бацькам Салатыеля, Салатыель бацькам Зарабабеля, Зарабабель бацькам Абіюда, Абіюд бацькам Еліяхіма, Еліяхім бацькам Азора, Азор бацькам Садока, Садок бацькам Ахіма, Ахім бацькам Еліюда, Еліюд бацькам Еліазара, Еліазар бацькам Матана, Матан бацькам Якуба, Якуб бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. А ўсіх пакаленняў ад Абрагама да Давіда 14, ад Давіда да вавілонскага перасялення 14 і ад вавілонскага перасялення да Хрыста 14 пакаленняў. Гэта слова Пана. Паважаныя святары, на чале з ксяндзом пробашчам, шаноўны ксёндз д'якан, умілаваныя ў Хрысце Пану, дарагія браты і сёстры, маю радасць з таго, што ёсць такая магчымасць з запрашэння тут разам з вамі перажываць гэтыя астатнія дні часу адвенту, перажываючы рэкалекцыі. Дарагія, сёння 17 снежня, як нагадалі на пачатку святой імшы, распачынаем другую, так скажем, палову, ўжо меншую, так назовем, перад этой вялікай урачыстасцю нараджэння нашага Пана Езуса Хрыста, якая беспасрэдня нас гэтыя дні прыгатаўліваюць да гэтага вялікага выдарэння ў гісторыі збаўлення. Так як да 17 снежня, напэўна, ведаем, што Слова Божие гэты час прыпаміналі нам аб гэтым другім прыйсці Езуса Хрыста ўжо на канец часоў, на канец свету. Пра гэта нам гаварылася да сённяшняга дня. Сённяшняга непасрэдна рыхтуемся да вялікай урачыстасці. І гэтыя астатнія дні носяць такі характар радасны. З той мыслі, з той думкі, з гэтага зразумення, што будзем перажываць у гэтым годзе зноў гэтую вялікую урачыстасць, спатыкаць гэтага вялікага госця ў нашым жыцці. Паважаныя, і час рэкалекцыі – гэта час такога асаблівага прыгатаўлення на спатканне. І паважаныя, таксама гэты час рэкалекцый, адвентавых рэкалекцый, якія перажываем. Скажу так, нічога новага мы не даведаемся сёння. Бо ўжо колькі дзесяткаў, можна сказаць, у асноўным мы перажылі гэтых рэкалекцый і адвентавых, і ў Вялікім посце. І, напэўна, з такой думкай сёння ішлі да святыні ў касцёл на гэты першы дзень рэкалекцыі, з такой думкай пасля аб'яў пробашча, што рэкалекцыі будзе весці такі малады ксёндз, назовём. І з такой думкай, напэўна, ішлі, што ж ён там тут нам можа скажа, у чым ён тут будзе нас павучаць, што ён тут нам будзе гаварыць. Паважаныя, то кажу, што нічога новага. Час рэкалекцыі – гэта час адновы нашага сазнання, нашай свядомасці, свядомасці таго, які час перажываю, адказ на пытанне, якім з'яўляюся хрысціянінам, чалавекам, як гэты час я перажыў, амаль што ўжо цэлы адвент, што змянілася ў маім жыцці. Таксама час рэкалекцыі, паважаныя, гэта час, так скажем, абуджэння з сну нашай штодзённасці, сну нашых такіх зямных людскіх прызвычаенняў, да розных рэчаў, да розных момантаў, да розных выдарэнняў, якія нас спатыкаюць. Гэта такі час.
Час, каб сапраўды так устаць, аднавіцца і з вялікай радасцю спаткаць Езуса Хрыста. І яшчэ адным момантам, дарагія, час рэкалекцыі, так разважаў, як бы так прыкладна сказаць, з'яўляецца часам такога адшукання ключа. Адшукання ключа ад майго сэрца. Каб я мог на гэтую урачыстасць, на гэтае вялікае выдарэнне нараджэння Езуса Хрыста сваё сэрца адкрыць. Адшукання таго месца, дзе я гэты ключ, можа, палажыў, заставіў, можа, забыўся, а найстрашнейшае, калі страціў. І тады, дарагія, гэта сэрца закрыта, і няма такой магчымасці сапраўднага перажывання гэтага часу, адчування гэтай сапраўднай радасці, любові, надзеі, спакою, якое нясе нам Езус Христос, наш Збаўца. Тады, паважаныя, няма сэнсу і няма зразумення, і няма адказу на пытанне, якое, напэўна, задаем, калі чуем: радуйцеся, гэтыя дні асабліва іх носяць характар радасці. І так сабе думаем, з чаго ж тут радавацца? З чаго ж тут радавацца? Калі тут такія выдарэнні нас спатыкаюць у тым нашым зямным жыцці. І гэтая пандэмія, і гэтыя столькі ненавісці, столькі несправядлівасці, непраўды, невядома што. Можа, самотнасць, можа, старасць, можа, страта якогасьці блізкага чалавека з сям'і, блізкага майго сэрцу, маладога чалавека. А тут нам гавораць: радуйцеся. З чаго? Дарагія, не зразумеем, з чаго радавацца, не зразумеем. І не адчуем этой сапраўднай радасці, калі не адшукаем ключа ад майго сэрца, ад маёй душы, ад маёй штодзённасці, каб туды упусціць нашага Збаўцу Езуса Хрыста, які родзіцца для кожнага з нас. Паважаныя, і кожны з нас павінен зразумець, што з'яўляецца ў маім жыцці, у маім быцці, так скажам, у маёй штодзённасці гэтым ключом. Дзе я яго заставіў, можа, дзе яго забыў, дзе яго страціў. І сапраўды, дарагія, гэтым ключом ад майго сэрца павінна быць гэтае добрае, гэтае Божае, гэта маральнае, гэта хрысціянскае, адказнасць, вернасць, любоў, прабачэнне, дабрыня, лагоднасць майго сэрца. Ключом для адкрыцця майго сэрца, для таго, каб там мог жыць Езус, каб ён там мог прыбыць, з'яўляецца перамена майго жыцця, перамена маіх звычак, маёй, так скажем, традыцыйнасці. Традыцыя не з'яўляецца чымсьці дрэнным. Але калі чалавек прывыкае да чагосьці і да чагосьці, можа, так скажем, дрэннага, і так кажа: традыцыя такая. Што там, кожны год, і ўжо, можа, каторы год падрад, каторы год перажываю свята з якімсьці непрабачэннем, перажываю свята з тым, што не пагадзіўся з блізкім сваім чалавекам з сям'і, з найбліжшым, з суседам, з сябрам, з кім бы не было. Можа, якісьці год перажываю, так скажем, гэтае свята з такім сэрцам. Дарагія, і гэта ключы, гэта ключ асаблівы для таго, знайсці яго, падняць, вырашыць гэтае пытанне і адкрыць, перамяніць сваё жыццё, дзейнічаць, працаваць. Для таго, каб пачуць эту сапраўдную радасць, эту сапраўдны спакой у сваім сэрцы.
Ведаем дакладна, дарагія, што і, напэўна, кожны з нас прыходзіць з такой думкай заўсёды да касцёла, удзельнічае ў святой імшы, у сакраментах, слухае Слова Божае, гаміліі, казанні, навукі. І мы заўсёды думаем, гэта добра, што так думаем, што ідзём да касцёла чагосьці навучыцца. Паважаныя, скажу так, мы павінны ісці да касцёла чагосьці не навучыцца, але адвучыцца. Слухаючы Слова Божае, якое нас павучае, мы павінны адвучвацца ад таго, што нас аддаляе ад Пана Бога. Што з'яўляецца такім преградай такой на нашым жыццёвым шляху, у нашых адносінах з Господам. Мы павінны ад гэтага адвучвацца, мы павінны гэта ламаць, мы павінны гэта выкідаваць, мы павінны гэтую цемру раз'ясняць нашым дзеяннем. Бо ведаем дакладна, дарагія, калі уваходзім у цёмны пакой, там, дзе няма святла, то першы адрух і першая думка, якая родзіцца ў маёй галаве, то якая? Што зрабіць? Запаліць святло, уключыць свет. Навошта? Напэўна, не трэба выясняць, навошта. Каб можна было штосьці там зрабіць. Каб можна было рэалізаваць тое, што я хачу ў сваім гэтым, так скажем, жаданні, чаго я прыйшоў у гэты пакой. Знайсці, зрабіць, памяняць і так далей. Паважаныя, і ў сваім жыцці, ў сваёй рэлігійнасці, у сваіх адносінах з Господам мы таксама павінны запаліваць заўсёды святло. Гэтым першым адрухам, першым жаданнем павінна быць гэта. Каб там убачыць у гэтым святле сапраўдны свой твар, сапраўдную сваю адзежу, душы, сэрца, думак, дзеянняў. Павінны запальваць гэты свет. І гэтым, так скажем, выключателем, уключателем этого свету з'яўляецца наша вера, якая павінна ўзрастаць, якая павінна ўзмацняцца, дасканаляцца, нягледзячы на розныя выпрабаванні, нягледзячы на розныя труднасці, нягледзячы на розныя пытанні, нягледзячы на рознае тое, што некалі, і то, можа, часта па-людску не разумеем. Чаму так? Для чаго? Чаму я? Чаму менавіта цяпер? А чаму не так? Дарагія, мы павінны ўзрастаць у гэтым і праз сваю веру, праз дасканаленне, праз узрастанне ў веры запальваць гэтае святло у нашых адносінах, глядзець на сябе на такога, якім я ёсць, у шчырасці. І ў гэтым жаданні асвятліць, змяніць, вымыць, вычысціць. І гэта разважанне над Словам Божым, час рэкалекцыі, можа, асаблівы такі час запальвання святла ў жыцці маёй штодзённасці, которая, можа, ўжо памеркла, так скажем, у тых сумерках этой штодзённасці, тых усіх праблем і так далей зямных, тага зямнога. Дарагія, мы ведаем таксама дакладна, каб пачуць цяпло у кватэры, у доме, то мы павінны штосьці зрабіць таксама. У кватэры то не вопрос, як зімна, ну то як батарэі холодныя, ну то што мы робім? Вызываем службу, направляюць і так далей, стараемся, звонім, шукаем кагосьці, тэлефануем у розныя службы, бо нам некомфортно, нам холодно, мы боимся, мы ничего не хотим делать, там одна только думка, бо нам зимно. Так само у доме, где есть, так, например, газ, як холодно, ну то добавляем чуть-чуть, правда? Но
І ведаеце, так разважаючы над гэтым цяплом, так акурат над гэтай думкай, будучы ў сваёй парафіі, у сваім мястэчку, таксама у мяне няма ні газу, ні цэнтральнага атаплення, так, паравое. І это якраз в гэты момант было так, реально зімна, так, холодно. І так думаю, дзе ж ты тут будзеш дальше думаць, что-то пісаць, над чымсьці разважаць, штосьці пазнаць і так далей. Трэба ісці і працаваць, трэба ісці адразу распаліць это цяпло, распаліць гэты кацёл, пачысціць і так далей адразу. І каб гэты агонь начаў грэць, і тада я адчуваю сябе комфортна, цёпла і дальше реалізую свае планы, свае заданні і так далей і тому падобнае. Таксама павінна быць, дарагія браты і сёстры, з нашай рэлігійнасцю, з нашай пабожнасцю, з нашым развіццём духоўным, з нашымі адносінамі з Богам. Каб пачуць цяпло Господа, каб пачуць цяпло Езуса Хрыста, які народзіцца за пару дзён, мы павінны папрацаваць. Мы павінны вычысціць гэты каласнік нашага сэрца. Вычысціць. Мы павінны знову, таксама распаліць гэты агонь маёй веры, агонь маёй свядомасці, агонь майго жадання таго, каб там было сапраўды цёпла. Каб там Езус мог сапраўды сагрэць мне, каб мог даць сапраўды мне гэтую моц, гэтую прагненне ісці і спаўняць далей тое, што я павінен спаўняць, каб видзець сэнс у гэтым усім, каб видзець цэль свой, цэль свайго, так скажем, адвенту. Бо, паважаныя, чаму кажу цэль свайго адвенту? Бо ўсё нашае жыццё з'яўляецца адвентам. Усё нашае жыццё з'яўляецца адвентам, з'яўляецца чаканнем ад пачацця пад сэрцам маці і аж да спаткання з Господам. Мы чакаем на спатканне з Господам усё нашае жыццё. Ці чалавек у гэта верыць, ці не верыць, ці прымае гэту праўду, ці не прымае, ці згаджаецца, ці не згаджаецца. Але такая праўда. Мы чакаем на спатканне з Господам. І, паважаныя, і гэты адвент у гэтым годзе, і ў прошлым, і ў пазапрошлым, это з'яўляецца адвентам у адвенце нашага жыцця. З'яўляецца адвентам у адвенце, і гэты адвент у гэтым годзе таксама нам прыпамінае і дае ту магчымасць запаліць гэтае святло, распаліць гэты агонь цяпла, каб сапраўды я адчуў гэтую радасць. Бо, ведаеце, паважаныя, павінны разумець такую праўду, як бы там ні было, але я, напрыклад, са сваёй стараны не ведаю, ці будзе яшчэ магчымасць мне перажыць адвент у маім жыцці. Маю надзею, але не ведаю. І, напэўна, кожны з нас так павінен разумець эту праўду. Хоць мы так па-нармальнаму то адкідваем гэтыя ўсе думкі, мыслі, не хочацца нам пра гэта думаць, не хочацца ўвогуле, але такая праўда. Але такая праўда. І гэта павінна нас матываваць да таго, каб не адкладаць, каб сапраўды карыстацца з гэтага часу, з кожнай хвіліны, з кожнай гадзіны, каб шукаць гэтыя ключы, цяпер шукаць гэты ключ, запытацца ў спавядніцы, у Езуса, дзе я гэты ключ страціў? Дзе я гэты ключ страціў? Як я магу адкрыць гэтае сваё сэрца? Каб вычысціць гэты ўвесь бруд і там знайсці гэты ключ. Прыняўшы цяпер святую камунію, каб узмацніцца і далей вперед, прыгатаўлівацца да гэтых урачыстасцяў з гэтым чыстым сэрцам, адкрытым.
Бо ведаеце, паважаныя, так заўсёды праз кожны дзень тут у Лідскай фары адбываюцца святыя мшы раратнія, у якіх перажываецца ты час чакання з Найсвяцейшай Марыі Панны, якая нам спадарожнічае, асабліва ў тым часе Адвенту, якая з'яўляецца крыніцай, з якой народзіцца Езус Христус, гэтае сапраўднае святло, жывое і вечнае. І заўважце, заўсёды працэсія на святой мшы раратняй у цемнаце ідзе, толькі з запаленымі свечкамі, з запаленымі знічамі, з запаленымі лампадкамі, з запаленымі лямпёнамі, фонарикамі. Не задаваліся пытаннем, чаму так? Чаму ў цямне? Бо гэта сімвал гэтай нашага зямнога жыцця. Гэта цемра нашай штодзённасці, нашых пытанняў, труднасцей. І заўважце, мы ідзем гэтай працэсіі праз касцёл і ўглядаемся куды? В эту свечку раратню, якая сімвалізіруе Найсвяцейшую Панну Марыю. Крыніцу святла, крыніцу нараджэння сапраўднага і вечнага святла Езуса Хрыста. Зусім другой рэчаіснасці, зусім другога, так скажем, чым можа думаць і руководствоваться, кіравацца чалавек. Дарагія браты і сёстры, і сапраўды распачынаючы разважанне над Словам Божым гэтых простых спраў, простых штодзённых спраў нашых, няхай кожны з нас, так як распачыналі на пачатку разважання, Адвент – это паўстання з сну, Адвент – гэта перамена жыцця, гэты адшукання ключа ад майго сэрца, час рэкалекцыі. Няхай гэты час будзе сапраўды з разуменнем таго, што я павінен учыніць. Што я павінен учыніць, зразумеў, і гэта павінен я зрэалізаваць. Зрэалізаваўшы, я сапраўды адчую гэтую Божую ласку, гэтую Божую любоў, гэтае Божае святло і гэтае Божае цяпло, якім мяне адорыць сам Езус Христус, на нараджэнне якога мы з глыбокай верай і жаданнем чакаем. Амен. Да аблічча найвышэйшага Бога ўзносяцца незлічоныя хоры галасоў, і мы таксама далучаемся да іх, з пакораю прадстаўляючы Богу нашыя просьбы і малітвы. Молімся за святы касцёл, каб падчас сваёй пілігрымкі, праз векі ён няспынна чэрпаў са скарбніцы веры мінулых пакаленняў. Цябе просім. Молімся за біскупаў, каб яны старанна ахоўвалі апостальскую традыцыю, даручаную касцёлу. Цябе просім. Молімся за выхаваўцаў, каб яны зразумелі сваю адказнасць перад Богам і будучымі пакаленнямі і вучылі сваіх выхаванцаў любіць сапраўдныя каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто адышоў з гэтага свету, асабліва за Комінш Ядвігу ў першую гадавіну пасля смерці, каб міласэрны Бог прыняў яе ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за ксяндза рэкалекцыяніста, аб святло Духа Святога, каб Дух кіраваў яго падчас гэтых рэкалекцый, а нам таксама аб сілу веры, разумення, каб мы прынялі гэтыя праўды веры і рэалізоўвалі ў сваім жыцці. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб свята Божага нараджэння, якое набліжаецца яшчэ больш да нас, з'яднала нашыя сям'і з Богам. Цябе просім.
Panie, obudził w Twoim Kościele duch apostolskiej oddaności, как выбранные Тобою слуги обвещали свету добрую новину об избавлении. Праз Христа, Пана нашего. Благословен jesteś, Panie Boże, Благословен jesteś, Boże, bez wieki. Благословен jesteś, Panie Boże, świata w dzięki wolności otrzymaliśmy winę, pozwolenie na grzechu pracy ludzkiej. Tobie przynosimy, wystawasz na jasne Twoim Bogom. Благословен jesteś, Boże, teraz i na wieki. Żywy nas, Panie, stojący przed Tobą. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz. Panie nasz Boże, uświęć dary swojego Kościoła i spraw, abyśmy w tej eucharystycznej ofierze mogli pokrzepić nasze siły chlebem z nieba przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Jego przepowiadali wszyscy prorocy. Dziewica Matka oczekiwała z wielką miłością. Jan Chrzciciel zwiastował Jego przyjście i ogłosił Jego obecność wśród ludu. On pozwala nam z radością przygotować się na święta Jego narodzenia, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj o Twojej służebnicy Jadwidze Komincz, którą rok temu z tego świata wezwałeś do siebie. Spraw, aby ta, która przez chrzest została włączona w śmierć Twojego Syna, miała również udział w Jego zmartwychwstaniu. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Janem Chrzcicielem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Bóg nas tak umilował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela, dlatego ośmielamy się mówić. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które nam przyjmie, będziemy przyjmować niech na pełnym siłę życie wieczne. Pan Jezu Chrystus, przyjdźcie. Odesz na spokoje. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciebie Chrystusie, jeszcze.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty nas nasyciłeś Twoimi darami. Spełnij nasze pragnienie i zapal nas ogniem Ducha Świętego, abyśmy zajaśnieli jak żywe światło przed nadchodzącym Chrystusem, który żyje i króluje na wieki wieków. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a która znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Amen. Jeszcze krótkie objawy. Завтра другий день наших реколекций адвентовых, день споведи у нашей парафії, тому, коли ласка, передайте эту інформацію для всіх наших парафіян. Завтра так само буде трошку більш ксяндзов, так само святаров, каб усі могли поєднатися з Богом у сакраменті сповіді святої. Парадак набажэнстваў заўтра таксама, як і сёння, у 6:30 рараты, а таксама о гадзіне 9 імша святая, у 16 гадзін і ў 18:30. У нядзелю парадак набажэнстваў нядзельны. І так як ужо аб'яўлялі таксама, у нядзелю ахвяраванні, якія будзем складаць падчас святых імшаў, будуць прызначаны на дапамогу парафіі Мсцібава, дзе цяпер працуе, служыць Богу і людзям ксёндз Павел Безляповіч. Таму таксама просім аб ахвярнасці і ўжо цяпер вялікі дзякуй за вашу шчодрасць і дабрыню. Столькі аб'яваў. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.